самой цудоўнай раніцы. Як праходзяць вашы канікулы? Паспявайце з сябрамі на вуліцы пагуляць. Слухаецеся дарослых. А колькі новых кніжак вы прачыталі? Чуем вас добра, дзяўчынкі і хлопчыкі. Лічыце, што мы правяралі гук. Так жа весела і гучна адказвайце на ўсе нашы пытанні і заданні. А сёння іх будзе многа. Таму што мы, як заўсёды, падрыхтавалі для вас самы вясёлы добраранак. Будьце уважлівыя! Паехалі! Прывітанне і трымайце падарункі. Ух ты! Вельмі прыгожа, дзякуй. П'ята, ты нас на рыбалку хочаш запрасіць? А чаму не? Сёння рыбакі ўсяго света адзначаюць сваё свята – Дзень рыбалова. Толькі зараз жа на рыбалку мы ніяк адправіцца не можам. Чаму не можам? Я, напрыклад, мігам збяруся. І я магу адправіцца зараз жа. А я вас не адпушчу. На каго мы добраранак пакінем? Ой, і праўда, мы ж паабяцалі нашым гледачам самую цікавую і вясёлую раніцу. А давайте наладзім рыбалку тут, у нашым добраранку. Толькі лавіць мы будзем не рыбак, а правільныя адказы на нашы пытанні. І калі ўсе маленькія рыбакі, разумнікі згодныя, я пачну? Лесік, толькі пачні з якога-небудзь марскога рачнога пытання, добра? Так і зраблю. Адгадайце загадку. Крылы ёсць, ды не лятае. Ног няма, ды не дагоніш. Мне здаецца, што гэта самы хуткі самалёт. Кася, гэта дакладна не самалёт. Чаму? Ты сама прасіла задаваць марскія і рачныя пытанні. Тады слухаем адказы нашых гледачоў-разумнікаў. Здагадаліся, што гэта можа быць? Крылы ёсць, ды не лятае. Ног няма, ды не дагоніш. І гэта рыба! Першы правільны адказ ёсць. Працягваем нашу рыбалку для разумнікаў. Вядома, працягваем. І наступнае заданне прапаную я. Слухайце уважліва. Ты, Кася, падрыхтуйся. А гледачы пакуль мультфільм паглядзяць. Толькі адразу пасля мульціка цікавае заданне ад Касі. Кася, якое заданне ты падрыхтавала? Я вырашыла зрабіць з вамі невялікую зарадку. Цудоўна! Будзем скакаць і вялікі марскі шторм зробім. Не здагадаўся, Лесік. Скакаць мы не будзем. Будзем вудачкі закідваць і сядзець ціхенька? Не, гэта не вельмі падыходзіць для вясёлай раніцы. Тады што за зарадку ты прапанавала? Моўную. Гэта як? Давайте разам вывучым хуткагаворку пра рыбалку. Толькі спачатку будзем паўтараць усё вельмі павольна, а пасля павялічым хуткасць. І не хвалюйцеся, калі адразу не ўсё атрымаецца. Гэта ж трэніроўка. Усе гатовыя? Пачынаем. Рыбак Рыгор рыбачыў на рацэ. Цяпер мы з Біятай і гледачамі паспрабуем паўтарыць. Рыбак Рыгор рыбачыў на рацэ. Здаецца, атрымалася. Сябры, а як вашыя справы? Атрымліваецца? Давайте зараз трошкі павялічым хуткасць. 3-4. Рыбак Рыгор рыбачыў на рацэ. Здорово атрымалася. А цяпер я хочу паслухаць, як з маім заданнем спраўляюцца нашы маленькія гледачы. Калі ласка, Лесік і Бията маўчаць, а гледачы паўтараюць хуткамоўку. Ну? Якія ўсе малайцы! Нават самыя маленькія справіліся. Дзякуй вам, сябры! Бията, зараз твоя чарга пытанне задаваць. Добра, слухайце уважліва. Якая рыба не ходзіць да зубнога доктара? І гэта рыба можа праглынуць нават самага смелага доктара? Сябры, а вы здагадаліся, якую рыбку загадала Бията? Вядома, гэта акула. Ой, зубы ў гэтых драпежніц могуць расці нават у 20 радоў. І кожныя 8 дзён у іх з'яўляюцца новыя, больш моцныя зубы. Таму вам
канікулам можна ніколи не навідваць зубного доктора. А усім дзецям мы нагадаем, што зубнога ўрача абавязкова трэба наведваць кожныя паўгода. А кожны дзень не забывайцеся чысціць свае зубкі. І рабіце гэта 2 разы на дзень, раніцай і ўвечары перад сном. Мы спадзяёмся, што ў нашых гледачоў самыя бялюткія усмешкі. Сябры, падчас летніх канікул зрабіце як мага больш прыгожых фотаздымкаў, на якіх вы усміхаецеся. А фото з самай прыгожай усмешкай можаце даслаць нам. Адрес, на які лісты адпраўляць, добра памятаеце? 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Ці можна скарыстацца электроннай поштай dobraranok.tv@gmail.com. А каб настрой у вас быў вельмі усмешкавы, давайте зараз паглядзім вясёлы мультфільм. Ну што, працягнем нашу раніцу віктарыну. Я прапаную даць невялікае дамашняе заданне нашым гледачам-разумнікам. Каб адказаць на яго, трэба пагартаць энцыклапедыі ці папрасіць дапамогі ў дарослых. Сябры, адказ можаце дасылаць нам у праграму. А калі вы яшчэ і намалюеце свой адказ, гэта будзе цудоўна. А заданне такое. Назовите самую буйную рыбу, якая жыве ў Беларусі. Можете написать, где такую рыбку можно сустрэць. А я хочу попросить гледачоў, хто умее чытаць. Мяне таксама можаш попросить, бо я добра читаю. А я нават умею чытаць задам наперад. Да-бе-бе. Дзякуй, Лесік, але гэты твой талент не спатрэбіцца. Бията, гавары хутчэй, што ты прапануеш зрабіць? Сёння ўвечары пачытайце сваім малодшым брацікам ці сястрычкам якую-небудзь чароўную казку. А я прапаную пачытаць ім казку пра залатую рыбку. Ці пра русалачку. А можа, хто-небудзь з нашых гледачоў складзе сваю казку пра маленькую чароўную рыбку? Можаце дасылаць свае казкі нам. Магчыма, самыя цікавыя з іх мы прачытаем у эфіры «Добраранка». А самыя лепшыя аўтары абавязкова атрымаюць невялікія прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А зараз самы час паглядзець цікавы мультфільм. А зараз давайте паўторым вельмі важныя правілы. Правілы летніх канікул. Яны зусім не складаныя. Правіла першае. Летам з дому выходзіць у кепцы ці ў капелюшы. Тады можаце смела пад сонікам гуляць. Правіла другое. Каля рэчкі ці возера трэба быць вельмі асцярожнымі. Гуляйце на беразе, а вось купацца можна толькі пад наглядам дарослых. І ніяк інакш. А калі адпраўляецеся загараць, не забывайцеся на ахоўны крэм ад соніка. І яшчэ адно галоўнае правіла. З панядзелка па пятніцу раніцай мы сустракаемся ў нашым добраранку. Да хуткай сустрэчы! Не прапусціце, будзе весела.